Прэм'ера на коласаўскай сцэне. Да міжнароднага дня тэатра ў Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа рыхтуюць пастаноўку па п'есе сусветна вядомага польскага драматурга Александра Фрэдры, камедыю «Дамы і гусары». Пераклад на беларускую мову п'есы, вершаў і тэкстаў песень зрабіў Пятро Ламан, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь. Аўтар пастаноўкі, сцэнаграфіі і музычнага афармлення, заслужаны дзеяч мастацтваў Расійскай Федэрацыі Александр Бармак. Летась расійскі рэжысёр паставіў на коласаўскай сцэне трагедыйную баладу Уільяма Шекспіра пра прынца дацкага Гамлета. Зараз звярнуўся да камедыі. Дарэчы, сёлета п'есе «Дамы і гусары» спаўняецца 200 гадоў. Лёгкая, вытанчаная, лірычная камедыя напоўнена тонкім гумарам, смешнымі сітуацыямі, бяскрыўднымі інтрыгамі. «Дамы і гусары» – гэта вадывіль, але ў нас гэта не зусім вадывіль. У нас больш псіхалагічны, такі там камедыя не чыстага плана будзе, а там ёсць дзе і пасмяяцца, ёсць дзе і слезы пусціць. Я спадзяюся, што гэта будзе цікава гледашу, і хай будзе гэта інтрыга. Гэта п'еса ўжо вельмі даўно ставілась на коласаўскай сцэне. Гэта яшчэ было ў 1965 годзе. І ігралі цэнтральныя ролі карифеі коласаўскай сцэны. Па водгуках прэсы гэта быў сапраўдны, так сказаць, феерычны спектакль, які меў поспех у гледача. Трэба сказаць, што пазней, ужо 2000-е гады, коласаўскі тэатр звярнуўся да яшчэ адной п'есы «Муж і жонка». Гэта быў такі цікавы, вельмі тэатральны спектакль. І вось ужо трэці раз коласаўскі тэатр звяртаецца да драматургіі Александра Фрэдры. Шляхетнасць і мужнасць, сяброўства і самаахвяраванне, забыты дух рыцарства і гусарства, уменне кахаць і захапляцца жанчынай, і калі трэба, бараніць яе гонар. Усё гэта коласаўцы пакажуць гледачам. Прэм'ерны паказ адбудзецца ў Міжнародны дзень тэатра 27 сакавіка.